Першая тэма гэта безвыбары. Это тое, што будзе адбывацца 26 ў Беларусі. Пра гэта гаворыцца, напэўна, вы ўсе думаеце, што з этого атрымаецца. Другая тэма гэта вайна, это расійская агрэсія на Ўкраіну, вайна і магчымы канец гэтай вайны, магчымыя перамовы. Аб гэтым шмат зараз, фактычна это зараз галоўная тэма міжнародная. Наступная тэма, якую я прапаную, вельмі важная для нас усіх, гэта тэма палітзняволеных, якіх у нас вельмі шмат. Наступная тэма, якая вынікае з палітзняволеных, яна будзе таксама асвечана, это эканамічныя санкцыі. Можа, не ў заключэнні, але наступная тэма гэта што рабіць у Беларусі тым людзям, якія жывуць у Беларусі, як жыць, як паводзіць сябе, як змагацца. Тое, што казалі вы. 5 гадоў гаворым, нічого не робіцца. Прытым мы пагаворым пра магчымыя варыянты пераходу улады, калі рэжым будзе падаць альбо ўпадзе. Вось па гэтай праграме, народнай праграме «Вольная Беларусь», якая, да рэчы, пісалася ў Беластоку. Мы сюды, весь калектыў наш этой праграмы прыязджаў сюды, і мы тут працавалі ў Беластоку. Наконт выбараў. Конечно, вы, я думаю, все цудоўна разумееце, што гэта ніякія не выбары. Пачынаючы недзе спачатку, фактычна з 2001 года, калі былі выбары, калі там Ганчарык яшчэ паказаўся, з таго часу галасы ніхто не лічыць. Нам это дакладна вядома, таму што мы тады мелі практычна ў бальшыні камісій сваіх назіральнікаў. Мы бачылі, як это ўсё адбываецца. Потым былі прынятыя такія законы, згодна якіх адміністрацыя ўсё вырашае. Тыя галасы і пратаколы даюцца ў адміністрацыю. Адміністрацыя гэтыя пратаколы, як правіла, выкідвае, прапануе свае, яны падпісваюцца. І потым яны ідуць у друк. Колькі там трэба, 90%, 80%, колькі будзе сказана. А ўсе бюлетэні, якія практычна не лічацца, яны як бы лічацца, раскладаюць іх там па кучках, але ніхто там не глядзіць, ніхто рэальна галасы не лічаць. Дык вось гэтыя бюлетэні, згодна інструкцыі Цэнтральнай выбарчай камісіі, праз 24 гадзіны знішчаюцца. Канцы ў воду. Ніхто нічога не дакажа. Вот такія безвыбары адбываюцца ў Беларусі, і праз тыдзень яны зноў прадэманструюць гэтую аперацыю нашым людзям і ўсяму свету. Што адбываецца? Людзі некаторыя хвалююцца, думаюць, што можа быць, што зменіцца, можа быць, якія надзеі паявяцца, што рабіць, ісці галасаваць, не ісці не галасаваць. Паяўляецца всякая дэзінфармацыя, што там Масква рыхтуе нейкія правакацыі, нападзенні і так далей. Все это глупства. Безвыбары зроблены такім чынам, што не прадугледжваецца ніякого сур'ёзнага ўмяшання з боку Масквы. Хіба, можа быць, нейкія там дробныя правакацыі, каб папалохаць Лукашэнку. У рэчаіснасці гэта ўся кампанія, якую зараз мы назіраем, чытаем, гэта ваенная аперацыя. Падрыхтаваныя спецыяльныя законы, дакладней пастановы і папраўкі ў законы, згодна якіх у выбарчай кампаніі будзе ўдзельнічаць войска. Это новы крок, кажуць, у акупацыйных выбарах. Так вот, будзе ўдзельнічаць войска, будуць вайсковыя патрулі, все яны атрымалі адпаведныя заданні. Будзе ўдзельнічаць спецназ, ОМОН, міліцыя, нават ветэраны міліцыі будуць задзейнічаны ў гэтых выбарах, каб ездзіць па вуліцах, ствараць кантроль і так далей. Як бачыце, ідзе такая падрыхтоўка, як да вайны. Потым камісіі засекрэчаныя. Невядома, хто ў камісіях. Это таксама новае слова ў выбарах. Конечно, ніякіх альтэрнатыўных людзей, якія там не згодны з нейкімі палажэннямі рэжыму, у тых камісіях няма. Наконт назіранняў. Практычна назіральнікаў ад грамадства, бо ліквідавана альтэрнатыўнае грамадства, таксама няма. Хаця запрошаныя, як гаворыцца, запрошаныя
з других краін. Ну, это в основном з краін СНД. Это там Казахстан, Узбекистан, это вот гэтыя краіны. Попробовали запросить таксама АБСЕ, назиральную группу, но яны адмовіліся, тому что по закону, по дамове, павінны быць запрошаны тады, калі пачынаецца выбарчая кампанія. Яны павінны назіраць, як робіцца выбарчая кампанія, як рыхтуецца, як фармуюцца камісіі, а не то, что только приехать и назирать, что отбывается. Тому проблема такая, что выборы гэтыя, якія мы называем безвыборы, яны будуць адбывацца як военная операция, жорстка, под наглядом. Вы бачили по телебаченню, по ютубе, что нават проводили такие тренировки, як захоплюють незгодных на выборчих комиссиях, там, ну и так далее. Все это для страху, для устрашения людей. Головное питание зараз для людей в Беларуси, а что робить? Ну, большиня людей, это докладно, что это, я кажу, большиня, можно было бы нават назвать приблизно какие проценты, или я не буду про это говорить. Большиня людей не падтрымлівае Лукашенко. І гэтая большиня сфармавалася ў пачатку 2000-х гадоў. Ужо тады, калі былі выбары і выбіралі ганчарыка, все было зразумела. Тады, калі мы яшчэ неяк назіралі і маглі бачыць, як жа размяркоўваюцца галасы. Задача рэжыма зараз сагнаць людзей на выбары. Для чаго ім это трэба? Ім это трэба, каб была прысутнасць людзей і каб той фальсіфікат, які яны зробяць, апраўдаць тым, што людзі галасавалі. Беларусы практычна ўсе зараз ведаюць, што ніхто галасы не лічыць і не мае это значэння. А вот для іх мае значэнне, каб людзі былі на выбарах. Калі людзей няма, пустыя участкі, і вы там напішыце 90% і гэтак далей, ну то тут уже ніяк не можна схаваць шыву ў мяшку. Вот это важны вельмі момант, бо ну, не можна ісці на такія выбары і легітымізаваць, даць ім магчымасць праводзіць нейкую кампанію, што народ пашоў на выбары, ён нас падтрымаў і вот это і так далей. Это не важно, што ніхто ў гэта не паверыць, бо няма аргументаў, няма доказаў таму, што яны будуць казаць. Для іх ёсць магчымасць прапаганды. І якая б прапаганда не была, на частку людзей яна будзе дзейнічаць. Это трэба разумець. Якая б не была ідэя, самая дурацкая, яна заўсёды знойдзе паслядоўнікаў. Так вот, задача такая, каб людзі не пайшлі, каб яны не падтрымлівалі гэтае фальшыўства, не падтрымлівалі гэта шуканства, ну, кажуць, мелі гонар у душы. І вось на працягу ўсяго гэтага часу, калі адбываліся тыя фальсіфікацыйныя выбары, заўсёды была барацьба з тымі людзьмі, якія фактычна падтрымлівалі рэжым і гналі людзей на выбары. Маўляў, ідзіце і скажыце яму сваё не. У 2004 годзе Лукашенко правёў рэферэндум антыканстытуцыйны на сваё вечнае прэзідэнцтва. Памятаеце? На гэты рэферэндум трэба было сабраць 2/3 людзей. Калі б людзей не прыйшло столькі, рэферэндум быў бы несапраўдны. Была вялікая барацьба, былі напісаны артыкулы, былі выступы, асабліва наша партыя кансерватыўна-хрысціянская, што ні ў якім разе не можна ісці на выбары. Таму што калі вы прыйшлі, то неважна, як вы будете галасаваць, вас фальсіфікуюць і вы будете залічаны як людзі, якія прагаласавалі. І контрпрапаганда, якая была з боку ўсіх гэтых вот прарасійскіх партый, в першую чаргу АГП, так званая, вот. И идти на выборы и сказать ему свое «нет». Идите на выборы, голосуйте супротив Лукашенко. Частка людей дезориентованная, и они не ориентуются. Ну, правда, я ж пойду проголосую супроть. Не разумеюць многие люди. Это было и так будет. Так построено социальное громадство. Ну и вынік вы ведаеце, что пришла большая колькость людей фактично. Вот, поддаліся на эту пропаганду, у іх большие были магчымасці, радыё, тэлебачанне, друк, прэса, все было кинуто на тое, каб зрабіць вечного прэзідэнта. Ну вот зрабілі, зараз маем вот тое, што маем. Значит, паўтараю, катэгарычна нельга ісці падтрымліваць фальсіфікат. Катэгарычна не можна іграць
у іхнюю рулетку. Это вельмі важна. Тое, што мы бачым зараз в афіцыйнай прапагандзе, іхняя задача, каб людзі прыйшлі. Тыя, хто не прыйшлі, тых палохаюць. Хто не прыйдзеш на выбары, будуць оргвывады. Асабліва людзей залежных. Это людзі, якія працуюць у дзяржаўнай сістэме. Это студэнты і іншыя людзі ў дзяржаўных установах. І сапраўды людзі баяцца. І сапраўды рэпрэсіі могуць быць. І таму тут выбар, власна, выбар кожнага чалавека. Мы вельмі, так сказаць, вольна да гэтага адносімся. Мы разумеем у стане, в якім апынуліся гэтыя людзі. Но не найбольш, але такая ж самая прапаганда адбываецца за мяжой сярод так званых дэмакратаў. Это офіс Ціхановскай, это Латушкі, это все. Это яны кажуць, што трэба ісці на выбары і выкрасліць усіх. Это не мае значэння, каго вы выкрэсліце. Важна, каб вы прыйшлі. 30 год мы бачым адно і тое. Ідзіце і скажыце яму свае імя. Ідзіце выкрэсліце. Главное, ідзіце. Вот это то, што трэба для фальсіфікацыйнай машыны. Не мае ніякого значэння. Значэння мае, але яно сэнсу не мае. Што людзі кажуць у палітыцы? Важна, што робіцца, якія вынікі іхных дзеянняў. Вот то, что говорится там, что режим антинародный, выборы это не выборы, это не без выборы, все это правильно. Але когда говорится, идите на эти выборы, проголосуйте супраць, это дзеянне, якое на карысць режиму. Тому, когда судить по дзеяннях, объективно атрымліваецца, что это группа, якая выступила разу ще в 2020 годзе у падтрымку Путіна, у падтрымку той паліты. Это зараз вельмі шмат ужо написано, нават амерыканцы уже это пишуць. Это разобраліся зараз усе, быў план маскоўскі, расійскі. Гэты план, правядзення тых выбараў у 2020 годзе, змянення Лукашэнкі, падрыхтоўка базы для нападу на Украіну, каб не было ніякіх праблем. Но им это не удалося на 100%, на 50% удалося і дастаткова таксама паспяхова. Вот што датычыць гэтай сітуацыі, якая узнікае, дзе людзі абмяркоўваюць. І далей, як себе паводзіць рэжым? Вот людзі думаюць, дык добра, ён то правядзе выбары, но іх ніхто не прызнае. Ён жа адкрыта, практычна адкрыта, нахабна праводзіцца ваенная аперацыя. Вось трэба зразумець такую рэч. Лукашенко убачыў, што рэальна яму не ўдасца праз выбары даказаць легітымнасць гэтых выбараў. Ён не збіраецца это рабіць. Гэта будзе толькі дзеля прапаганды. І вот таму трэба, каб людзі пайшлі. Тады можна займацца прапагандай і гаварыць, што хочаш. Але рэальна, ён сам разумее, ніхто іх не прызнае. І стаўка робіцца на тое, каб прадоўжыць сваю ўладу. Каб забяспечыць жалезна, што ніякіх эксцэсаў не будзе. Як кажуць, строем дык строем, пад канвоем дык пад канвоем, але выбары павінны адбыцца, і трэба сказаць, што выбары адбыліся, Лукашенко перамог, там 90%, там 80%, неважна, колькі напішуць. І што гэта азначае? Гэта азначае, што ў яго заставалася ўлада. Так вот, у палітыцы мае, конечно, вялікае значэнне, якого кшталту ўлада. Ці яна легітымная, ці яна падтрымленая народам, ці яна абапіраецца на мандат народа, ці яна проста ўлада, ці яна ўлада антынародная, ці яна тэрарыстычная, ці яна там дыктатарская. І гэта, як кажуць, характарыстыка ўлады. Але ўлада засталася ўладай. І вот Лукашенко зараз, ён это зразумеў. У яго будзе ўлада, і з ім павінны лічыцца. І мы вымушаны будзем з ім лічыцца. Вот палавіна тут людзей, якія выехалі з Беларусі. Чаму выехалі? Таму што там улада. Улада, якая варожая народу, якая можа вас кінуць у турму. І вы робіце такія дзеянні, зыходзячы з існавання гэтай улады. Улада ёсць факт, які ў палітыцы павінен улічвацца. І што б там ні было, па факту у міжнароднай палітыцы яго вымушаны улічваць. Ён это разумее. Сфера вельмі звузілася, таму што раней ён мог там
Ну, спадзявацца, што нейкія будуць кантакты нават з польскімі ўладамі, памятаеце, цеплы чалавек там аказаўся для аднаго польскага палітыка. Вось. Зараз это звузілася, але ёсць Азія, ёсць Афрыка, вось, ёсць вялікая частка, кажуць, планеты, вот, дзе гэта прызнаецца. Прызнаецца сам факт яго ўлады. Вось гэты аспект вельмі важны для нас, улічваючы, што можа быць наперадзе. Яшчэ паўтару, у палітыцы, калі рашаюцца нейкія важныя палітычныя пытанні, калі неабходна это вылічыць, прызнаецца факт улады. Хто такі Кім Чен Ін, цудоўна ведаеце. Тым не менш, факт яго ўлады прызнаецца. І калі трэба, з ім нават Трамп уступаў там у пэўныя перамовы завочныя. Таму то, што праводзіцца эта аперацыя па захаванню ўлады, для нас, для беларусаў, это сведчанне ўмацавання дыктатуры. І што, калі хто спадзяецца, што будзе нейкая там адліга, палягчэнне, нічого падобнага. Не трэба не мець ніякіх спадзеваў. Пакуль сітуацыя на фронце, на Украіне такая, як ёсць, все будзе працягвацца. Ну і цяпер пераходзім якраз вот з гэтых выбараў, з гэтай характарыстыкі ўлады да пытання вайны. Бо, паўтараю, тут мы павінны это улічваць, і ўвесь свет это будзе улічваць.